Будем пачынаць. Добрый вечер усім. Вельмі рада вас вітаць у гэты святочны дзень. І гэта не проста святочны дзень, а калі бы у мяне спыталіся, які самы беларускі дзень у годзе, паводле вас, які самы беларускі дзень у годзе? 25 сакавіка. 25 сакавіка быў бы беларускім, каб гэта было 26 ці 24 сакавіка. А 25 сакавіка гэта дабравешчанне. І гэта весь свет святкуе. Таму сказаць, што это самы беларускі дзень? Не, это беларускі свят, вялікі. Яшчэ варыянты. Каторыя дзяды? Восеньскія. Гэта вельмі шырока таксама святкуецца. Гэта не толькі это беларуская адметнасць, безумоўна, але яна як бы і па-за межы Беларусі выходзіць. Радуюцца, ну это все ўсходнія хрысціяне. Это не только белорусы. А вот, ага. У меня есть такое вот предчувствие, что все-таки вот праздник Совица, так называемый, на древней Беларуси, он появился в то время, когда зарождалось христианство. Это было примерно 1000. Зарождалось христианство у нас не у 1000. Да. Но тем не менее, вот как раз таки это был древний, он даже практически как святой для перехода в тот мир сопровождения. Вот, и как раз таки это какая-то созвучно и с древнеримскими традициями и ну, бачите, ну, дякую. Есть варианты у вас. Мой вариант сегодня, 6 студня. Чаму 6 студня самый беларускі дзень? Таму што у ім спляліся 3 традыцыі, кожная з якіх святкуецца досыць шырока, але 3 сыходзяцца в адзін дзень толькі ў Беларусі. І больш нідзе ў свеце. Гэта адзін дзень, які сапраўды Беларусь выяўляецца як такая шматтрадыцыйная полірэлігійная прастора, у якой святкуюцца рэчы з розных традыцый. Ну і асабліва менавіта сённяшні дзень. Сёння насамрэч 5 свят. Сёння адначасова адбываецца 5 свят. Давайте паспрабуем. Так. Першы венік 3 каралі. Ёсць такое свята. Хто з прысутных далучаны да гэтай традыцыі як-небудзь? Пры кім святкуецца 3 каралі, ці хто сам святкуе 3 каралёў? Гэта таксама вельмі папулярнае ў Беларусі свята. Ага, яшчэ? Што? Так. Адразу 2 прагучалі, але наконт куці, першая куця, я хачу пачуць другі голас. Я напишу. Я вот сюды, глядзіце, куды я пишу першую куцю. Пад 3 каралёў. А чаму пад 3 каралёў першая куця? Хроналагічнай паследоўнасці. Ну, хроналагічна. А от тады што будзе? Ёй адпаведнік першай куці. Якраз першая па часе. Будзе это раство заўтра. Першая куця сёння, правда? Але сёння 3 куця. Вот, надеюсь, пачнем. Сёння 3 куця. І першая куця. Зараз мы всё з вами разграбем, так? 3 куця. Я в математическом классе учился. Хтось уже поспел сказать водохреща. новый кибернет. И гэты дзень можна назваць адным словом водохреща. Просто водохреща. Але тым не менш, як бы тут 5 традыцый. І вот з іх одна, ад якой все паходзяць. Самая галоўная, неназваная. Ну, водохреща, паспрабуйце яго на корень традыцыі водохреща. Гэта хрышчэнне. Хрышчэнне гэта назва для свята, якое называецца Теофанія альбо Епіфанія па-грэцку. Епіфанія значыць з'яўленне,
Теофанія Богаз'явлення і, відповідно, калька Богаз'явлення. Давайте ми його по-простому напишемо Богаз'явлення. Богоз'явлення, а хрещення. Я його скорочу. І ось сьогодні у нас чергова лекція у циклі «Білоруський сакрум», але перша, така незвичайна серед усіх остальних, бо вона буде говорити про усі традиції, які зв'язані найперш з християнством. Бо коли ми з вами казали про дзяды, про каляды, про купалле і про Вялікдзень і вяснове раўнадзенства, ми одразу бачили як мінімум 2, а часом 3 традиції, одна з яких старожитна космоганічна, і друга християнська, яка синкретизується. От сьогоднішній П'ятисвят весь християнський. Або, принаймні, наўпростава хрысціянскі. А апасродкавана там, безумоўна, будуць таксама яшчэ нейкія іншыя дахрысціянскія традыцыі. І вот глядзіце, чаму гэта самы беларускі дзень у свеце. Вот калі, прынамсі, першыя 3. Трэцяя куця, вадохрышча і багаз'яўлення, гэта все усходняя хрысціянская традыцыя, якая асацыюецца з грыгарыянскім календаром. Так? То есть гэта грыгарыянская трэцяя куця, грыгарыянскае вадохрышча і грыгарыянскае богаз'яўленне. Гэтая традыцыя заходніх хрысціян, якая таксама прыпадае толькі на гэты дзень і на які іншы, вельмі шырока адзначаецца ў Европе. 3 каралі. І гэтая трэцяя, гэта хрысціянская традыцыя усходняя юліанскага календара. І от глядзіце, што адбываецца ў гэты момант. Это самая незвычайная рэч, якую можна казаць. Мы кажам пра юліанскі календар, стары календар, у Беларусі кажуцца, грыгарыянскі новы календар. Нават стары Новы год бывае. У нас бывае такія старыя новыя рэчы адбываюцца. Дык вось, гэтым разам новы цыкль завяршаецца, а стары пачынаецца. Вот гэта вельмі выразны момант, калі новае становіцца перад старым. То есть вот такая вот, паглядзіце, якая атрымліваецца закручанасць. Так? Значит, стары календар пачынае, стары калядны цыкл па старым часе пачынае свой шлях, калядны цыкл па новым часе завяршае свой шлях. То есть чакалі б наадварот, правда, адваротнай ситуации. Но ситуация у нас менавіта такая. Значит, сёння мы новое сканчаем, старое пачынаем. Вот такая рэч. И все 5 традыцый вельмі шчыльна звязаныя паміж сабою. І яны все, вот нездарма я кажу, што гэта як бы незвычайная у нас з вами гаворка, потому что все гэтыя традыцыі звязаныя вот у той суплёт некай духоўнай традыцыі, суплёт культурных кодаў, які абапіраецца на хрысціянства. І калі мы пойдзем у глыбіню гісторыю хрысціянства, то мы знойдзем такую рэч, што все гэтыя святы, все 5, іх не было, правда, 5, але все яны все роўна прыпадаюць, як бы весь цыкль, не тое, што гэтыя святы, а весь калядны цыкль прыпадае менавіта на гэты дзень. Значит, што маецца на ўвазе? Мы ж нездарма кажам калядны цыкль, так? Ніхто не будзем казаць вадохрышчанскі цыкл, ці яшчэ які, мы кажам пра калядны. Таму што за асноўнае свята у нас за адлік часу у нас бярэцца каляды. 25 снежня, якое пачынае святкавацца на першую куцю 24 снежня. Значит, паглядзіце, у самой гэтай традыцыі закладаецца як бы трохчаснасць. Нездарма у нас вот трэцяя куця першым нумарам стаіць. Гэта
ось у нашай традыцыі гэта вельмі выразна, весь 12-дзённы цыкл, які дзеліцца на 3 часткі, нероўныя. Значыць, і адпаведна, кожная гэтая частка – гэта народная традыцыя, народная, якая выпіраецца на хрысціянскую, народная традыцыя, якая дзеліць яго такім чынам. Значыць, першая куцця – гэта святы вечар перад Раством. Значыць, гэта у грыгарыянскай традыцыі гэта 24 снежня, у юліянскай таксама 24 снежня, толькі што адбываецца гэта 6 студня. Другая, і гэта куцця называецца постная. Значыць, мы пра яе з вами гаварылі вельмі падрабязна якраз на першай лекцыі з гэтага цыклю летась. Это вельмі важны момант, гэта 12-страўная постная вячэра года, якая як бы вось закладае падмурак на все 12 месяцаў. Якая звязвае 12 месяцаў з 12 сузор'ямі, з 12 апосталамі, 12 сынамі Якуба, 12 племённымі Ізраілевымі. Это все адбываецца вось сёння, гэта все адбываецца вот у гэты момант, на першую куццю. Другая куцця, шчодрая альбо багатая, уласна на Новы год, але так як Новы год не потрапляе ў хрысціянскую традыцыю як такую, то называецца святога Базыля альбо святога Васіля. І трэцяя гэтая. Ёсць такая вельмі прыгожая калядка беларуская, якая якраз гаворыць пра 3 святы, пра пана гаспадара, які рыхтуецца да 3 свят, і валяў, бо прыйдуць да цябе 3 празднічкі в госці. А той першы празднік святое ражджэнне, а той другі празднік святого Базыля, а той трэці празднік святого Дахрышча. Так? Вот яны все 3. Вот, значит, таким чынам гэта якраз вот апошні момант свята. Значит, у раннім хрысціянстве, прынамсі да 4 стагоддзя, а дзесьці нават да 5, да 6 і да 7 гэта свята было адначасова святам і нараджэння, і хрышчэння, і багаз'яўлення. І калі прыйшло, калі вот уже недзе вось вот у 4 стагоддзі гэтымі цягам такого вот узгаднення розных традыцый, якія напрацаваліся ў розных мясцінах Рымскай імперыі і па-за ёю, усталявалі свята на зімовы сонцаварот як свята Хрыстовага нараджэння, то гэтае свята заставалася большым за яго, важнейшым за яго. Вось яны паступова гэтыя святы разыходзіліся. Вельмі паступова святкаванне нараджэння і святкаванне богаз'яўлення разыходзіліся ў часе. Ну, вот да нас яны ўжо прыйшлі ў такім выглядзе, што яны вот на 12 дзён адно ад аднаго адлягаюцца. Хаця гэта свята было больш важным, і яно літургічна дагэтуль больш важнае. Значыць, калі вы паглядзіце, як адбываюцца гэтыя святы ва ўсходняй літургічнай традыцыі, то вы пабачыце, што нават пасля свяцця, то есть свята гэта, уласна кажучы, ёсць перадсвяцце, свята і пасля свяцця літургічна. То есть одно свята можа святкавацца досыць доўга. І свята богаз'яўлення большае па колькасці дзён, чым каляды. Яно важнейшае па сэнсах, якія яго закладаюцца, чым каляды. Ну, як я ўжо сказала, оно больш старажытнае. І вось чаму так? Таму што у старажытнай царкве было па сутнасці 3 асноўныя святы хрысціянскія, 3 абавязковыя святы. Асноўныя святы – это Вялікдзень, і 2 больш-менш па баках ад Вялікадня – гэта богаз'яўленне 6 студня і перамяненне 6 жніўня. Гэта пікавыя моманты евангельскіх гісторый, 2 богаз'яўлення і перамянення. І гэта пікавыя моманты хрысціянскага літургічнага нерухомага цыклу. І што в сабе мела гэтае свята, вот оно якраз дзесьці накладае адбітак на все астатняе, вот, на все гэтае пяцісвяцце. То есть вот самы корень, які
які з цягам часу часткова забыўся, часткова пераасэнсаваўся, і вот гэтыя, ці, як мы кажам, гэтыя коды, якія перакадоўваюцца, культурныя коды, якія з цягам часу, са стагоддзямі могуць заставацца тымі самымі па назве, але мяняць свой змест, мяняць сваё разуменне. Асноўны момант гэтага свята, гэта мусіць увогуле як бы асноўны рэлігійны акт хрысціянства. Гэта інкарнацыя. Гэта уцелаўленне Бога у чалавечым свеце. То есть прыход Бога у чалавечым абліччы. Так? Вот гэта як бы аснова. І гэта тое, што было самае важнае для ранняй царквы, менавіта гэты момант прыходу Бога на свет. З'яўлення. І яно можа быць прыход як немаўля, прыход як там, падлетак, таксама ў Евангеліях ёсць, альбо як дарослы чалавек, у якога місія. То есть любы з гэтых варыянтаў быў прысутны, і любы з гэтых варыянтаў мог быць асноўным у адной ці іншай традыцыі. І як вот такі яшчэ гэты пражэктар для гэтай традыцыі, чацвёрты, я тры назвала, і чацвёрты гэта як бы прызнанне яго, это пакланенне мудрацоў яму, так? Пакланенне мудрацоў, пакланенне пастушкоў, это прызнанне яго. То есть это прыняцце светам яго. Такой, прычым не проста светам як такім, а хутчэй такім абраным светам. То есть хутчэй такая эзотэрычная традыцыя прыняцця. І вось ад гэтага адыходзіць па сутнасці вот вся ідэя і сутнасць гэтага свята і таго, што адбываецца цяпер. Вот калі мы з вами ўжо высветлілі, што гэта самы беларускі дзень у свеце, такога пяцісвяцця больш абсалютна нідзе няма, а вот паглядзім, што гэта такое. Ось. І вот калі сапраўды у нас мы з вами ішлі пераважна і будзем далей ісці па асноўных пунктах салярнага і лунарнага цыклу. Гэтае свята выпадае. Яно не патрапляе, і як зрэшты і 6 жніўня. Яно не патрапляе вот у гэты луні салярны цыкл. Яно абсалютна вот дзесьці накладаецца на яго зверху. Калі мы будзем казаць пра все асноўныя святы, яны все так ці інакш звязаныя з лунесалярнымі цыкламі. Все. Апроч вот таких вот зусім абраных. І гэтыя зусім абраныя святы, яны гавораць пра штосьці іншае. Яны выпадаюць з агракультурнай традыцыі. Яны іх таксама імкнуцца прывязаць да агракультурнай традыцыі, але яны да іх прывязваюцца вельмі цяжка. Імкнуцца прывязаць таму, што гэта як бы все святы такія, гэтыя чаго іншыя. Іх таксама сюды спрабуюць некі ўжо вот як бы на іншым узроўні, на ўзроўні такой хатняй побытавай традыцыі, таксама сюды прыплятаецца і гэтай і магія ўрадлівасці. Між іншым, вот тут вельмі таксама вот што гэтае свята, оно па-іншаму рэзануе з цяперашнім часам, чым іншыя, потому што калі мы будзем глядзець зрэшты на всю беларускую традыцыю, яна вся вельмі моцна звязаная з забеспячэннем не проста гармоніі жыцця, а менавіта урадлівасці зямлі, плоднасці жывёлы. І на гэта все абрады, все традыцыі на гэта звернутыя так, каб што? Каб сябе забяспечыць. Але каб забяспечыць сябе, трэба, каб зямля давала. Вот гэта такая апасродкаваная забяспечанасць, так? Забеспячэнне, хутчэй апасродкаваны чалавек абсалютна залежыць ад зямлі, ад вонкавага свету. І вот паглядзіце, як у цяперашнім часе, так? У цяперашнім часе хто залежыць ад зямлі? У цяперашнім часе вот вся вот гэтая традыцыя, яна перасоўваецца неяк паступова, она перасоўваецца з абрадаў, звязаных з урадлівасцю і плоднасцю, там, скажем, на абрады, звязаныя з багаццем, з грашыма, там, што-небудзь на гэтую тэму, так? І як бы оно дзіўна не гучала, гэта як бы пераход таксама на іншы ўзровень. На ўзровень знаходжання сродкаў унутры
чалавечай супольнасці, так? Не па-за ёю, як у космосе. Зямля дае сілы, сусвет дае сілы. А калі мы пераходзім з традыцыі ўрадлівасці, скажем, у традыцыю матэрыяльнага багацця, якая нібыта такая самая, яна гаворыць пра магчымасць браць сілы з саміх сябе. І гэта вельмі важна. Но гэта, і вот гэтае свята, яно таксама абсалютна не звязанае вот з гэтымі вонкавымі сіламі космасу. А яно звязанае з некай абсалютна іншай, пераўзыходзячай, трансцэндэнтнай духоўнай сілай. Вот, паглядзім троху, як яно адбываецца. Яно яшчэ, дарэчы, яго яшчэ назва старажытная, такая вельмі цікавая. Яна па-славянску называлася светы. Але светы не сусветы, а светлы. Ад святла. Вот гэта таксама момант, у якім сыходзіцца і адна традыцыя і другая. А традыцыя адна і другая асноўная, гэта адна асноўная традыцыя, гэта хрост і богаз'яўленне, другая пакланенне, якая мы завем тры каралі, так? Вот это я просто трэба, каб вельмі ясна мы адразу казалі, мы будзем з адной на другую пераскокваць, каб вельмі добра разумелі, пра што гаворка. Значит, тут вот у гэтым пяцісвяці, ці ў 4 свяце хутчэй, так, у 4 свяце, таму што гэта першая куця, гэта на нараджэнне, на стварэнне новага свету. Тут ужо у гэтым моманце свет уже створаны, свет запушчаны. Ён падрыхтаваны. І вот гэта апошні момант як бы з запуску гэтага свету. Это апошні момант, калі сусвет пачынае працаваць, все механізмы пачынаюць працаваць, і чалавек таксама цалкам падрыхтаваны, належным чынам ачышчаны, асвячаны, і ў гэты свет уваходзіць. І вот гэта змест вот гэтага першага 4 свяці. І да яго далучаны вельмі важны момант вот гэтага прыняцця, прызнання. І вот все гэта разам, вот вся гэтая традыцыя разам, это не традыцыя стварэння, это не традыцыя як бы вот надання ўрадлівасці ці яшчэ чаго-небудзь. Это традыцыя перамены, это традыцыя трансфармацыі. То, что мы по вялікім рахунку, то, что мы называем словом инициация. То есть это самое великое свято инициации. Вот, у нашей традыцыі посвячэнне ў сакральную традыцыю вядомае нам таксама толькі як хрысціянскае, беларускай прасторы. Безумоўна, ва ўсіх культурах, ва ўсіх традыцыях, ва ўсіх развітых традыцыях абавязкова ёсць момант ініцыяцыі, гэта момант пераходу чалавека вот са стану вот, там, скажем, прафаннага часу у сакральную супольнасць. У супольнасць людзей, якія маюць некую веду, якія маюць некую праўду, якія маюць некае іншае глыбейшае разуменне всяго, што ёсць у свеце, чаму яно ёсць, навошта яно ёсць і што з гэтым рабіць. І гэта, вот калі все астатняе, гэта як бы права нараджэння, вот калі чалавек нарадзіўся, то ён уже просто паводле таго, што ён нарадзіўся, ён мае права там на багацце, на ўрадлівасць, на дабрабыт, на впісанасць ва ўсе лунесалярныя цыклі і все астатняе. Гэта не ёсць правам нараджэння. Гэта ёсць выбарам з двух бакоў. Як бы выбарам ініцыята, таго, хто ініцыюецца, і допускам яго у тую сакральную традыцыю, у якую ён ініцыюецца. То есть ён мусіць быць абраным, і ён мусіць зрабіць гэты выбар. Ці наадварот, ён мусіць зрабіць гэты выбар, і ён мусіць быць абраным. Гэта момант абрання. І
Гэты момант абрання мяняе як супольнасць, так і найперш ініцыята. Па сутнасці, все, што адбываецца вот на гэтай вот асноўнай базы вот вадохарчавага з'яўлення тры каралі, гэта все моманты ініцыяцыі. Так вось у беларускай традыцыі, в адрозненне, ну, беларускай, скажем, як яна да нас дайшла, так? Мы маем хрысціянскі абрад ініцыяцыі, мы не маем іншых абрадаў ініцыяцыі. То есть, калі у нас былі, там, скажем, нейкія, ну, зноў такія эзотэрычныя, там, нейкія супольнасці таварыства, якія праз ініцыяцыю далучалі да сябе людзей, мы гэтых традыцый не ведаем. Можа былі, можа не былі. Хрысціянская ініцыяцыя, она вельмі простая. Ну, в сэнсе простая, усім вельмі добра вядомая. Гэта она з двух частак складаецца. Гэта водны хрост і памазанне. Так? У сходняй традыцыі яны адбываюцца в адзін момант. То есть чалавек яго адначасова хрысцяць і памазваюць. У заходняй традыцыі гэта адбываецца в два этапы. То есть, як вот, калі у нашых шыротах звычайна малога дзіцёнка хрысцяць, а потым ужо падлетка канфірмуюць. Это вельмі цікавая рэч, што гэтае памазанне стало называцца тут вот лацінскім словам канфірмацыя, што значыць пацверджанне. Это як бы вось уже штосьці адбылося, а цяпер вот, ну, пацвярджаем, так? Пацверджанне, вот як вы ведаеце, цяпер на захадзе это вельмі папулярнае, напрыклад, пацверджанне шлюбных прысягаў, шлюбныя клятвы. Так, вот у любым узросце, там 30-35 гадоў разам пражылі, трэба нам вот пацвердзіць нашыя там шлюбныя абавязкі, і робіцца прыгожы рытуал. Аднак пацверджанне, канфірмацыя, гэта якраз той момант перакадоўвання традыцыі. Калі першасны код забыўся, альбо страціў сваё значэнне, альбо страціў сваю важнасць і знайшоў некае іншае ўвасабленне. Таму што памазанне, якое ёсць зместам канфірмацыі, якраз ёсць да хрысціянскім біблійным момантам ініцыяцыі. Значыць, ініцыята памазвае. Значыць, у нас у Бібліі, у гебрайскай Бібліі у нас такім чынам памазваюцца хто? Каго памазваюць? Караля. Добра. Цара, караля, валадара, уладара, яго, суверена, так? І тады, калі ён робіцца памазаным, значыць, па-грэцку гэта называецца Христос, па-гебрайску это называецца Месія, што азначае помазаны. И одно слово, и другое слово означает помазаны. Вот это той, хто пройшов некую самую высокую инициацию. Але само слово помазаны означает пассивный залог. Зверніце на гэта увагу. Чалавек не ініцыюе сябе сам. Яго ініцыююць. Чалавек праходзіць праз абрад ініцыяцыі, які яму хтосьці робіць. Альбо нехта адзін таемны спосаб, вот як тое самае памазанне на караля, або супольнасць. І вот калі мы гаворым, што індывідуальная ініцыяцыя нашай традыцыі это хрост і памазанне, это значыць вось нам таксама крыху пазней можа пра гэта пагаворым, то вось гэтая адзіны момант году, калі адбываецца такая шматузроўневая ініцыяцыя. Это будзе адначасовая ініцыяцыя на другі ўзровень асобы, якая ўжо ініцыяваная ў традыцыю. Значит, зразумела так, што у богаз'яўленні бяруць удзел тыя, хто прайшоў ініцыяцыю у сакральную традыцыю. То есть тыя, хто хрышчаны, умоўна кажучы, так? То есть не все жыхары тэрыторыі, а толькі тыя, хто прайшоў праз першасную ініцыяцыю. Першасная ініцыяцыя, як мы ўжо сказалі, хрост і памазанне. Значит, это адбываецца другая і асноўная, і апошняя ініцыяцыя асобы. Это адбываецца таксама ініцыяцыя супольнасці, і гэта адбываецца ініцыяцыя свету, у якім гэта супольнасць знаходзіцца. То есть это свет, і такім чынам і асоба,
і супольнасць, і свет, у якім яны сябе знаходзяць, праходзяць праз трансфармацыю, праз пераход з аднаго стану ў другі. Гэта асноўны змест любой ініцыяцыі. Любая ініцыяцыя мае на ўвазе змену стану. Мае на ўвазе вот гэта, як Мерчеле даказаў, вызваленне ад прафаннага часу і ўваход у сакральнае. Гэта можна в розныя спосабы сказаць. Любая ініцыяцыя адбываецца такім чынам. Аднак галоўны змест вадохрышча, богаз'яўлення, тэафанія, эпіфанія і хрышчэння у тым, што вот якім чынам і чалавек, і супольнасць, і сусвет атрымліваюць ініцыяцыю, таму што ў гэты момант атрымлівае ініцыяцыю уцелаўлёнае боства. То есть вот это вот як бы гэта абсалютна пікавы момант, потому што гэта як бы тая сіла, якая мае ў сабе всю поўню ўлады, веды, магчымасці, эмоцыі, у тым ліку трансфармаваць свет, сама праходзіць трансфармацыю. Вот гэтая сіла мяняецца. Это, значит, гэта вот, хрышчэнне у літургічнай традыцыі называецца хрышчэнне Господа Бога і збаўцы нашага Ісуса Христа, поўная назва свята. Так? Што значыць хрышчэнне? Это ініцыяцыя Бога. Альбо ініцыяцыя ў боства, альбо ініцыяцыя ў чалавецкасць. І яно зноў-такі прачытывалася цягам стагоддзяў па-рознаму. Значыць, адкуль яно ўвогуле бярэцца? Сама па сабе традыцыя хросту Ісуса Христа, то есть ініцыяцыі Ісуса Христа, вядомая з усіх 4 кананічных Евангеліяў. Все 4 Евангелии крышечку по-рознаму рассказывают эту гісторыю. Але гэтая гісторыя ва ўсіх 4 дзеліцца на 2 часткі. Яна расказвае пра Яна Хрысціцеля, то есть той, хто быў як бы гэтым агентам ініцыяцыі Ісуса. Это асноўная даўгая гісторыя, это пра Яна Хрысціцеля. І потым гісторыя пра тое, як трэба прадставіць Яна Хрысціцеля, каб было зразумела, значит, што робіць Ісус, чаму ён хрысціцца ў Яна. Вельмі па-рознаму расказваюцца эти гісторыі пра Яна, ад самай такой кароткай, лаканічнай у Евангелі Марка да вельмі квяцістай у Евангелі Яна і Евангелі Лукі. Там, дзе шмат вельмі тэкста пра тое, што казаў, дакладна, што казаў Ян. Вось. І да Яна гэта што нам будзе важна надалей, гэта все адбываецца дзесьці у Ярданскай даліне. Все это адбываецца на Ярдане. Значит, зноў-такі, чаму Ярдан, чаму рака, гэта вельмі важны момант, мы зараз да яго дойдзем. Значит, спачатку, што адбываецца в этой гісторыі? Я думаю, што вы збольшага вы яе все ведаеце. Ян Хрысціцель, значит, ён что такое хрысціцель і што такое хрышчэнне. Это з грэцкага слова, якое азначае пагружэнне. Водамаканне. Яно не азначае водамаканне. Нет. Оно гэта, як бы гэта побочны эфект самого слова. Водамаканне там ёсць, але в самім слове яго няма. То есть слово, грэцкае слово піша, відаць, а не відаць. Баптизо дзеяслоўкі азначае пагружаць. І прычым пагружаць ва ўсіх сэнсах слова пагружаць. Вы можаце пагрузіць у ваду, вы можаце пагрузіць у традыцыю. Вы можаце пагрузіць што ў праблемы. То есть пагрузіць можна, асноўная як бы ідэя пагружэння гэта пагружэнне ў ваду. Але не абавязкова і не толькі. Яно таксама яно азначае вот такое, так як это, калі вот уже ты водны момант, які вы абазначылі, купаць. То есть Ян Хрысціцель па-беларуску Янка купала.
Калі мы купала, прачытаем, як той, хто купае, а не в огонь. Так? То есть вот такі вот Янка купала на Иордане, погружая людей, мы не ведаем у што. То есть гэта нам не гаворыцца, але ён менавіта ён пагружальнік, ён такі ён ці купатель, ці як сказаць, купательшчык. Не, купальшчык это той, хто сам купаецца, а той, хто кагосьці іншага. То есть той, хто пагружае, так? Менавіта агент дзеяння, як бы не сам дзейнік. І да яго ён вельмі папулярны, да яго выходзіць там всё наваколле, прымаць у яго вот гэты хрост. І ён ім гаворыць, што за мной ідзе больше за мяне, прычым настолькі больше, што я не варты там разбэрсаць яму рамяні на абутку. І вось я хрышчу вас вадою, ён кажа, а ён будзе хрысціць вас агнём і Духом Святым. Вот пра хрышчэнне агнём, што маецца на ўвазе, это мы можам толькі здагадвацца. Таму што нічого не зразумела. Пра хрышчэнне Духом Святым это тое, што па сутнасці хрысціянская традыцыя пераняла. І вось тады выходзіць да яго Ісус. І вось у Евангеліях, якія шырока гэта гісторыю расказваюць, як асабліва ў Лукі і ў Яна, адбываецца паміж імі спрэчка. Янка купала, не хоча, каб Ісус у яго хрысціўся, бо кажа, мне ж трэба ў цябе хрысціцца. Таму што па гэтым вы бачыце пазіцыю ініцыята і таго, хто ініцыюе. То есть той, хто ініцыюе, ён ужо ў традыцыі, ён вышэйшы па статусе. І той, хто ініцыят, той, хто праходзіць ініцыяцыю, ён яму давярае. То есть ён ніжэйшы па статусе. І вот Ян яго там у двух Евангеліях ён спрабуе запярэчыць Ісусу, што маўляў, ну што ж ты да мяне ідзеш, мне трэба да цябе ісці. Ісус кажа яму, ціха-ціха, так трэба, каб споўнілася традыцыя. У Евангелії Марка там все просто вельмі проста. Просто прыйшоў да яго хрысціцца, там оно можа выглядаць так, што ён быў сярод натоўпу, і Ян не бачыў, што гэта Ісус. Просто былі натоўпы, сярод натоўпу быў ось адзін такі. І ў той момант, калі Ісус выходзіць з вады, вот тут вельмі важна. Тут адбываецца акурат вот гэты вот цэнтр нашага свята. Тут адбываецца самае галоўнае, так, што вяжа гэта все разам. Адчыняецца неба, з неба гучыць голас, з неба спускаецца дух у выглядзе голуба, спускаецца дух, і голас гаворыць, ты, сын мой улюбёны, якому спагадаю, ці якога упадабаў. Значит, гэта словы, якія чуе Ісус. Вот перакладчыкі і выдаўцы Бібліі на розных мовах вельмі любілі вставляць Ян, што гэта Ян пабачыў. Што Ян гэта пабачыў. Што ў Евангеліі Яна мы таксама бачым. У іншых трох Евангеліях это бачыць Ісус. Ён бачыць гэты момант. І вот гэты вось момант, калі это якраз адбываецца сам гэты момант трансфармацыі. Ісус злучаецца з Айцом, так? І Святым Духом і становіцца сынам. Значит, вот это вот момент, это то, что мы называем новозаповедная Троица. Вот она на всех образах Богозъявления, она как раз и присутствует. Это вот момент инициации Иисуса. Что инициируется Иисус? Значит, одна старожитная традиция десь другого стагоддзя казала, што ён у гэты момант робіцца сынам Божым. Это момент инициации человека у свою боскасць. А другая доминантная традыцыя казала, што гэта момент якраз ініцыяцыі вот этой інкарнацыйнай. То есть Бог у сваёй паўнаце робіцца чалавекам, які пойдзе на сваю місію. Вот потым будзе у Ісуса другая ініцыяцыя на перамяненне. Тая ініцыяцыя, пасля якой ён пойдзе на укрыжаванне.
Але момант укрыжавання, момант смерці і ўваскрошання прысутны і ў гэтай гісторыі. Прысутны якім чынам? Ну, па-першае, любая ініцыяцыя ёсць смерцю і нараджэннем. Пры любой ініцыяцыі перапыняецца папярэдні стан рэчаў, папярэдні стан чалавека. Чалавек памірае для таго, чым ён быў раней. Вось ужо ў пазнейшай хрысціянскай традыцыі это все вельмі спрасцілася да ідэі чалавек памірае для граху. Тое, што адбываецца з чалавекам у хросце, в індывідуальнай ініцыяцыі. Так, чалавек памірае для граху і нараджаецца для жыцця вечнага. І нараджаецца яшчэ ў сваё сыноўства Божие. Так? То есть чалавек робіцца дзіцём Божым праз ініцыяцыю. Ініцыяцыя Ісуса, як мы бачым, адрозная. Але гэты момант ініцыяцыі, чаму ён вельмі важна, што ён менавіта адбываецца адначасова і ў вадзе, і ў рацэ. Як бы і Ярдан, і рака, гэта як бы все сходзіцца разам. І вот это тое, што ўжо зноў-такі вот у народнай традыцыі самы важны момант богаз'яўлення гэта вот гэты вадохрышча. Так? То есть за тое, што гэта адбываецца водны хрост, вадохрышча. Тут вся звязаная, як бы вот гэты весь культурны код, які нясе ў сабе сімвал вады. І вот паспрабуйце зараз вот сказаць, што робіць вада, чым важная вада. Ачышчае, змывае грахі, гэта тое, што асноўнае мы прыпісваем вадзе ва ўсіх гісторыях апроч хрышчэння Ісуса. Што вада яшчэ апроч ачышчэння? Апроч ачышчэння. Вот вада. Ну, вот нават тое самае пагружэнне, это што? Гэта поўня, так. Это поўня. Добра. Это глыбіня, вот як я вам уже показываю, так, это вода, гэта заўсёды глыбіня. Вода, гэта заўсёды некая асацыяцыя з глыбінёю чаго? Глыбінёю веды, глыбінёю традыцыі, глыбінёю пагружэння. Это вельмі добра, што вы гэта згадалі. Потому што вода, вот это наступны момант, вода ёсць пачаткам жыцця. Это яшчэ адна рэч, мы тады з вас пачнем. Вада – гэта першасны стан, это першасны хаос, стан рэчаў да стварэння свету, як вы кажаце, дух носіцца над вадой. Это у гебрайскай Бібліі мы маем такі сюжэт, што дух Божы, там не дух Божы, там вецер Божы, руах Элогім, мерохеф і таль панаем. Ну, ветер Божий все равно парушае ваду. У егіпецкай традыцыі мы маем тую вялікую птушку, якая розны вялікі гатун, які над гэтымі першаснымі водамі крычыць, і гэты крык стварае парушэнне, і гэтае парушэнне пачынае жыццё. І іншыя традыцыі. Але гэта з вады пачынаецца жыццё. Вада – гэта крыніца жыцця. Вада жыццядайная па сваёй сутнасці. Ну, прынамсі на гэтай планеце. Так? Вада жыццядайная. Это як бы вот першая і другая адзнакі вады ў гэтай гісторыі ініцыяцыі. То есть першасны стан, які ёсць вада, пераходзіць у стан стварэння, у стан жыцця, які таксама ёсць вада. Але апроч жыццядайнасці вада яшчэ і... Нет, она связующая всех поколений, Гэта таксама, але паглядзіце, як вада мае в сабе все апозіцыі. Вада жыццё, але вада і смерць. Вада смертоносная. І вот гэта мусіць, гэта ключавы пункт вадзяной ініцыяцыі. Вада дае жыццё,
і вода адбірае жыццё, вода несе смерць. У выпадку ініцыяцыі это адваротная рэч. То есть смерць будзе звязаная са станам перад нараджэннем. Значит, што адбываецца пры пагружэнні? Перапыненне дыхання. То есть чалавек, як я вам сказала ўжо, што любая ініцыяцыя гэта смерць і нараджэнне, але ініцыяцыя ў вадзе гэта практычна фізічная смерць і нараджэнне. То есть гэта смерць і нараджэнне, это не метафарычна. Это вельмі можна прамацаць і прачуць кожнаму, хто эту ініцыяцыю праходзіць. Значит, той, хто праходзіць ініцыяцыю, ён перарывае сувязь з жыццём праз пагружэнне ў ваду. Прычым вода смертоносная не толькі таму, што ёй можна патануць. Вода смертоносная таму, што яна яшчэ, вот як яна з вады ствараецца свет, але вода і разбурае свет. Вода гэта стыхія, якая проста зноў-такі матэрыяльна разбурае тое, чым ёсць гэты свет, і тое, што ў ім панастворана чалавекам. Да? Прыгадайце все наши страшныя паводкі і цунамі тых апошніх гадоў. Там, дзе смертоносная сила воды, разбуральная сила воды. У момент ініцыяцыі гэта все сыходзіцца разам. Чалавек памірае, і калі ён з вады выходзіць, ён атрымлівае першае дыханне жыцця. Ён нараджаецца наново. І нараджаецца ўжо іншым. Нараджаецца ў іншым стане. І от хрысціянская традыцыя, якая вот вырасла з гэтай традыцыі, з евангельскай традыцыі, робіць хрост як трохразовае пагружэнне ў ваду. І вот это трохразовае пагружэнне, это не толькі як бы вось завяршэнне поўні памірання і нараджэння, але гэта іх трохдзённая смерць Ісуса і яго канчатковае ўваскрошэнне. І такім чынам, што адбываецца ў хросце індывідуальным, і адпаведна, што адбываецца у вадохрышчы супольнасці, гэта асацыяцыя сябе з Ісусам. Накладанне як бы хрышчанага Ісуса на сябе, на чалавека. І накладанне чалавека на Ісуса. Значит, гэта адбываецца вот такое вот злучэнне. Гэта такая вельмі важны момант такой абсалютнай канчатковай ініцыяцыі. І вот гэта як асноўны змест. Але пры гэтым вот Марк, евангеліста, дакладней не Марк евангеліста, а Ісус у Евангелі паводле Марка навучаў людзей самаініцыяцыі. Вот мы такого, в прынцыпе, больш нідзе не бачым асабліва. То есть, як мы ўжо сказалі, ініцыяцыя гэта не самадзея. Табе патрэбны хтосьці, хто цябе ініцыюе. Ісус у Евангелі Марка прапануе людзям зрабіць гэта самастойна, без вонкавага дзейніка. Ён кажа ім: навярніцеся, бо наблізілася валадарства нябёснае. Вот это навяртанне, это грэцкае слово метаноя, навяртанне, метаноя. Так? Это поўнае перавярочванне свядомасці, розуму. Это як прачынанне ў іншым. Як вот пераскокванне, перашчокванне ў іншы час. То есть ты як бы застаешься фізічна там сама, дзе ты быў, але ты мяняеш сваю свядомасць, мяняеш яе раз і назаўсёды. Это поўная змена, поўная змена. Да? І гэта тое, што прапаведуе Ісус. То есть ён гаворыць, якраз ідзе і гаворыць: навярніцеся, бо наблізілася валадарства нябёснае. У перакладах мы, конечно, трагічна абсалютна маем там пакайцеся ці яшчэ што-небудзь. Метаноя гэта абсалютна не пакаянне. Это не вызнанне сваіх грахоў і жаль за іх, а гэта паварот свядомасці. І далей, па сутнасці, все, што Ісус робіць са сваімі вучнямі, ён таксама вот вучыць гэтаму павяртанню, поўнаму навяртанню. І вот гэта такая самая ініцыяцыя. То есть гэта зноў-такі як бы ўжо яшчэ патрапленне в вышшы свет. І такім чынам вось гэтая хрысціянская традыцыя гаворыць пра велізарную ролю вады,
прыгадваючы все гісторыі з вадою звязаныя з вадою у гебрайскай бібліі, пачынаючы ад паводкі. Так? Вот такая першая ініцыяцыя зямлі, змыванне роду чалавечага, і праз ініцыяцыю праходзіць толькі Ной са сваёй сям'ёй. Вот это такая абранасць адной чалавечай лініі. Так? І, адпаведна, все, што сталася зусім іншае, мы ўжо не ведаем. Оно было все дзесь вадою злітае. І вось, што самае важнае, як я казала, што вельмі важна, што гэта вада, але вельмі важна, што гэта рака. Таму што апроч таго, што гэта вада, гэта і пагружэнне, і гэта жыццё, і гэта смерць, рака або мора у Бібліі. У Бібліі на падобную вельмі ролю у нас ёсць Чырвонае мора і ёсць рака Ярдан, якія падобную вельмі функцыю выконваюць. Гэта пераход. І вот гэта таксама, як ініцыяцыя можа быць яшчэ намаляваная, як яна можа быць расказаная, як пераход з аднаго стану ў другі. Вот не гэта не памёр і ўваскрос, вот як канкрэтна ў водным хросце, як адбываецца нараджэнне ізраільскага народу. Так? Это пераход праз Чырвонае мора. Чырвонае мора, якое ляжыць вялікім такім гэтым міталагічным гіганцкім цмаком, якога Майсей сваім посахам разразае надвое і праводзіць праз яго людзей. І вот людзі прайшлі адныя, а выйшлі на другі бераг мора іншыя. І яны пачынаюць пець хвалу Божую. Ім штосьці адкрываецца. Як можна, як у нас у 88 годзе было сказано, што прыйшоў натоп, а выйшаў народ. Нараджэнне народу. Поўная трансфармацыя. І потым некалькі разоў адбываюцца пераходы праз раку Ярдан в розных сітуацыях. Рака Ярдан аддзяляла Ізраіль ад абяцанай зямлі. Пераход праз яку Ярдан азначае патраплянне ў іншы стан, азначае патраплянне в абяцаную зямлю, у святую зямлю. Зноў такі вот вызваленне ад прафаннага і злучэння з сакральным. Святая зямля, абяцаная зямля. Пераход азначае вот гэты момант поўнага развітання з усім мінулым чым? З мінулым досведам, з мінулым жыццём, з мінулым сабою. І на другі бераг ракі, альбо на другі бераг мора, мы бачым, выходзіць іншая якасць, іншая існасць, іншая сутнасць. І вот гэта хрост на Ярдане, он таксама азначае гэта. Гэты пераход ракі, як поўная змена стану, вядомы таксама вот, у іншых культурах. Вот, напрыклад, у старажытным Егіпце Ніл. Так? Пераход праз Ніл, это азначало смерць у гэтым свеце і нараджэнне ў вечнасці. То есть все людзі, все жывуць, все гарады пераважна будуюцца на ўсходнім беразе Ніла, на заходнім беразе Ніла некропалі. Там, дзе людзі ў вечнасці. І вот просто нават выраз перайсці раку, ці пераплыць раку азначае памерці і ўваскроснуць. У егіпецкай традыцыі. Ну, у грэцкай традыцыі, ведаеце, раку Стыкс. Так? Таксама памяжоўная. Вот гэта калі ёсць памяжоўны стан паміж адным светам і другім светам, то на памежы знаходзіцца рака. І ў дадзеным выпадку гэта рака Ярдан. І рака Ярдан, калі яна пяройдзеная, выводзіць чалавека цалкам іншы свет. Ну і далей у нас паглядзіце, што адбываецца ў нашай уже паспалітай традыцыі, народнай традыцыі. Вся вода сёння, у гэты дзень, вся вода ператвараецца ў Ярдан. То есть вся вода робіцца Ярданом. Значит, у вас краном цячэ Ярдан, у вас, дзе вы, у мяне бачыце, які вот у мяне стаіць цудоўны Ярдан. Я думал, так, а у вас? А не, вот мне Оксана патлумачыла, што это Ярдан. Вось, і гэта, але гэта зноў-такі не таму, што гэта пераход, а таму, што гэта вот гэтая асвячанасць, таму што свет іншы, таму што адбылася ініцыяцыя свету, сусвету, зямлі як цэльнасці.
Ярдан трансформуе зямлю. І все ў зямлі робіцца святым. Все, што дакранаецца да гэтай вады. І адбываецца ва ўсходняй традыцыі, у гэты дзень адбываецца вялікае асвячэнне вады. Это вельмі прыгожы рытуал з вельмі прыгожымі тэкстамі. Вельмі даўгі рытуал, які па сутнасці гаворыць, як працуе, насамрэч, як працуе гэтая магія. Ну, з аднаго боку магія вады, з другога боку ўвогуле ініцыяцыя. Вот калі яе паспрабаваць раскласці на структурныя элементы, то 4 асноўныя элементы. Вот калі вот мы з вадой гаворым. Гэта спачатку, калі пра ваду гаворка, альбо пра чалавека гаворка, альбо пра тое, што ініцыюецца спачатку ачышчэння. Так? Ачышчэнне ад нежыці, ад ліха, ад граху. І яшчэ як у вялікім асвячэнні вады, яшчэ таксама ад шатана і там і ягоных нейкіх памкненняў зрабіць штосьці кепскае. Найперш это ачышчэнне. Значит, адбываецца. І вот это таму вы кажаце, это тое, што фіксуецца ў свядомасці чалавека, што вада ачышчае, вада мые, так? Вот гэта першы момант, это ачышчэнне, вызваленне ад таго, што было, а далей тое вызваленае напаўняецца, насычаецца новым жыццём, набірае новыя сэнсы. І, в прынцыпе, яно якраз можа два астатнія элементы можа дзесьці на сябе браць. Але вот гэта сам змест ініцыяцыі, вот гэта той новы сэнс, які накладаецца у тое, што ачышчана, ці ў таго, хто ачышчаны. То есть ачышчаецца, ну, умоўна кажучы, калі спрасціць гэтую гісторыю, то будзе ачышчаем ад нежыці, насычаем жыццём. Так? Новае жыццё, новая моц. Потым это благословенне. Это абавязковы момант ініцыяцыі, потому што это зноў-такі ініцыяцыя робіцца чымсьці большым, чагосьці меншага. І вот гэтае большае дае дазвол, благословляе тое, што адбылося. І апошні момант, вельмі важны момант, это асвячэнне. У асвячэнні вады, якое адбываецца у гэты дзень, это робіць святар, гэта два апошнія моманты, ён звычайна срэбным крыжом праводзіць па вадзе і кладзе крыж тут на дно, і тройчы дзьмухае на ваду, заклікаючы сыход і ласку Святога Духа. Просто дзьмухае. Такое дыханне жыцця надаецца. І вот гэта тады абрад завершаны. То есть яно ачышчана, яно напоўнена чымсьці новым, яно благословёнае і яно асвячонае. Яно гатовае выходзіць у свет. І вот такім чынам, вот калі гэта все адбываецца, вот гэты момант, вот уже абсалютна канкрэтна пачатку новага часу. Вот мы з вами казалі, як новы час пачынаецца на дзяды, як новы час пачынаецца на каляды, але штуршок даецца, пачатак даецца. А цяпер уже все, засталося толькі гэты свет пражыць і спажыць. Просто. Потому что все готово. Чалавек ініцыяваны, свет ініцыяваны, і далей застаецца толькі годным належным чынам, значит, гэта все было пражыта. І вось у Беларусі у некаторых рэгіёнах, асабліва на поўдні, вельмі важнае свята вадохрышча, якое успрымалася як самае галоўнае свята года. Вот як дакладна, як у літургічнай традыцыі, оно большее за каляды. Там, дзе людзі жывуць на рэках, у Беларусі пераважна жывуць на рэках. Это будзе, вот вся супольнасць ідзе на гэтую сваю ініцыяцыю. Адбываецца вадохрышчанскі хросны ход на раку. На рацэ, звычайна, скажем, Прыпяць, так? Там метровы лёд стаіць, но то ясна, што не наша сёлетняя зіма. А вось, але ў нашай сёлетняй зіме, бачыце, мы ўжо ўвогуле в іншым часе. Метровы лёд на Прыпяці. І з гэтага лёду, як мінімум, выразаюцца крыжы. Так вот, просто выразаюцца крыжы, ставяцца крыжы, і крыж ставіцца, і пры гэтым крыжы будзе адбывацца весь рытуал вялікага асвячэння вады, а асвячэнне вады, адпаведна, будзе сама рака Прыпяць. Вот тая палонка, з якой выразаны крыж. І гэты крыж часам бурачком паліваюць, і ён тады, вот, калі на сонцы зіхаціць, і гэта надзвычай прыгожа, тыя, хто
у дзяцінстве гэта памятаў, расказвалі, што это самае прыгожае, што ўвогуле яны бачылі ў сваім жыцці. Это вадохрышча. І нават я такую чула гісторыю, што рабілі не крыж выразалі, а цэлую капліцу ставілі. З лёда выразалі. Вот, бачыце, цяпер гэтыя фігуры з лёду сталі папулярнымі. У нас гэтыя фігуры з лёду рабіліся здаўна. І з лёду выразалі цэлую капліцу, такую невялікую, якую толькі такой, дзе быў алтар, ахвярнік, дзе святар мог зайсці. А народ все роўна быў весь на рацэ самой стаяў. І таксама такой недзе купал у гэтай капліцы і палівалі гэтым бурачком, і калі сонца ззяла, то гэта все вот было вот такой вот некай, як рубін гарэла, такое штосьці вот незвычайным некім чырвоным вагнём гарэла гэтая капліца альбо гэты крыж зроблены на вадзе. І, конечно, гэта і потым з рака адпаведна таксама рабілася Ярданам. З Ярдана все бралі ваду. Наступны момант, што з этой вадой рабілі. То есть, па ідэе, рытуал завершаны, вада асвячаная. Потым гэтая хрысціянская традыцыя асвячэння вады, там вельмі много гаворыцца пра тое, я, можа, нават я тут сабе штосьці, што паспела запісала трошачкі, вот, з тэкстаў вялікага асвячэння вады. Вот, твой голас загучаў над вялікімі водамі, і яны ў страху зварухнуліся і загулі бездані. Бачыце, як гэта воды ў страху зварухнуліся, вот падобна як на гэтай касмаганічнай гісторыі, гэта біблійны тэкст. І шляхі твае пралягаюць па моры, і сцяжыны твае не бачна слядамі па водах. І вот, зараз я не то хачу. Вот, напрыклад, дзеля чаго вада, вот, гаворыцца, там оно некалькі разоў паўтараецца в розных версіях, літанія. Каб вода, значит, чым яна была, альбо што з ёй рабілася. Каб асвяціцца гэтай вадзе сілаю і дзеяю Святога Духа, каб сышло ачышчальнае дзеянне Святой Троіцы на гэтую ваду, каб была яна для ацалення душ і целаў, для атагнання варожых сіл, каб атрымаць прасвятленне розуму дзеяннем альбо Святой Троіцы, альбо Святога Духа, і так, і так. І от каб Бог зрабіў усіх, што чэрпаюць ваду і акрапляюцца ёю дзецьмі і спадкаемцамі свайго владарства. І тэкст ідзе, што сёння прырода вады асвячаецца, і Ярдан раздзяляецца і паварочвае назад цячэнне вады сваёй, бо бачыць, як уладар прымае хрост. Ну і гэтак далей. Тут сапраўды вельмі много. Это заговоры такие специальные? Это молитвы, это летании. Это велизарный обряд, великое освячение воды. Зрештою, малое освячение воды, где так само много тексту. У великом освячении воды еще читаются с пророка Исаии, такие великие кавалки, связанные с водой. Вельми пригожие тексты. Это не замовы, так? Это летание, молитвы. Похоже очень по смыслу. Подобно. Так она якби не одной і теології великим рахунком. Але паглядзіце, што дае вада. Яна дае сілу, там дзесьці вот вельмі выразна нават сказана, што яна дае сілу таму, хто яе спажывае, не толькі быць ацалёным, а ацаляць і выганяць нячыстых. Вот уявляеце сабе, так? То есть вот такую некую дае велізарную сілу гэтая вада павінна даваць. Вось. І што гаворыць пра тое, што сапраўды чалавек трансфармаваны, чалавек іншы. Але у нашай традыцыі што робіцца далей? Робіцца асвячэнне дома. Асвячэнне, вот, што такое дом, што такое хата, это зноў это мікракосмас, так? Это свой сусед. Значит, вот паслядоўнасць такая: чалавек асвячаны сам, ініцыяваны сам, і ён асвячае, ініцыюе сваю прастору. Пасля таго, як вялікая прастора прайшла праз пераход, вялікая прастора памянялася. І адбываецца асвячэнне дома, абавязковае вот таксама ў гэты дзень, і тэкст, асноўны трапар свята Вадохрышча, асноўны тэкст гучыць: калі ты, Господзе, хрысціўся ў Ярдане, адбылося пакланенне Тройцы. Голас айца засведчыў аб табе, называючы цябе любым сынам, і дух у выглядзе голуба засведчыў праўдзівасць гэтых слоў. Хрысце Божий, які з'явіўся нам у свеце, свяціў, слава табе. Вот з гэтымі словамі, значит, асвячаецца шмат разоў просто кожны кут свайго жытла.
Але гэта пераносіцца зноў гэта гісторыя Ісуса. То есть вот гэтая ініцыяцыя, якую праходзіць Ісус, яе потым праходзіць чалавек. І вось перанос гэтай традыцыі на пачатак адбываецца дзесьці таксама вот цягам стагоддзя, адбываецца в Европе. Вот мы бачым вот гэтую ініцыяцыю, она менавіта ідзе на хрост, вот это на галоўны момант інкарнацыі. Але яна потым, так як гэта галоўны момант інкарнацыі, як гэта ўсё роўна стварэнне. Все роўна гэта як бы новы пачатак, все роўна пачынаецца новы цыкл. Вот у Европе, у некаторых краінах, не ва ўсіх, але там сям, вот, вы, магчыма, бачылі там па тэлебачанні ці што, адбываюцца масавыя купанні на Новы год. То есть сам гэты момант змяшчаецца на Новы год. Чаму Новы год? Таму што гэта пачатак. Значыць, мы замест пачатку, які ў нас адбыўся на каляды, на салярны цыкл, мы робім пачатак той, які вот у нас вот у нашым рэальным жыцці, абсалютна рэальны пачатак Новы год. Так? І вот, напрыклад, у Галандыі, это вельмі пашыраная традыцыя, людзі ідуць купацца ў паўночнае мора на Новы год. Ну, это у Францыі у міжземнае мора это не нашмат лепш, чым паўночнае, але крыху лепш. Ну, гэтую парою. Крыху лепш. Ну, у Рыме просто у Тыбр з высокія берагі, вялікія набярэжныя, просто з гэтых набярэжных вот так вот яны все скачуць у Тыбр. На ўсход ад Беларусі, у Расіі, тое, што прыйшло ў Беларусь цяпер, не на Новы год, а на вадохрышча людзі скачуць у палонку. Вот это перакадоўванне адбываецца, так? Што робіць чалавек, калі ён скача ў палонку? Дзеля чаго ён это робіць? Дзеля чаго чалавек скача ў палонку на вадохрышча? Ачысціцца, добра. Ну і хіба што здароўе сабе, так, яшчэ там. Хто папсуе, ну, спадзяванне, што паправіць. То есть вот гэтага з вельмі вялікага суплёту сэнсаў застаюцца самыя простыя. Але гэтыя самыя простыя, яны зразумелыя, яны уцямныя, яны набываюць нейкія свае іншыя сэнсы і да іх дастаўляюцца іншыя глыбіні, якіх не было у першапачатковым кодзе, у першапачатковай традыцыі. Такая вот рэч адбываецца, так? Вось. І зараз мы сюды перамесцімся. Я хочу, можа, вот, як злучаюцца тры каралі з богаз'яўленнем. Вот. Калі гатовыя, то мы пойдзем. Пытанне потым будзем все рабіць, так? Давайте ўжо ў канцы. Добра, давайте так. У нас, вот, ну, як на пачатку мы сказали, у нас на 6 студня каталікі лацінскага абраду. Што яны робяць? Хто ведае, што яны робяць? Яны на дзвярах. Што яны пішуць? Значит, яны пішуць... Знаете, у меня вельмі кепска пишут альбо такое К, альбо такое К, так и так, пишут. И год. Значит, у нас, отповедно, мы пишем вот такой год. Сегодня, так? Сегодня такой год пишем. И это, уявите себе, как бы та самая история. Только что у якой вот змешчаныя акценты. Бачили такое? КМБ. На домах, на кватэрах. Вот вы можете нават, ну, некоторые нават у пад'ездзе звонку на дзвярах пишут, некоторые уже так не хочуць свяціцца і пишуць унутры, так? Але гэта таксама это вельмі масава. Это вот вельмі масава адбываецца. Это тое, што свята тры каралі. Ёсць сярэднявечнае мастацтва еўрапейскае, якое якраз гэтыя гісторыі ставіць разам. Ёсць
напрыклад, ёсць такі ангельскі вельмі вядомы дыптых канца 14 стагоддзя, заказаны Рычардам II, ангельскім каралём. Это вот першы з гэтых Рычардаў, пра якіх Шекспір пісаў, які нарадзіўся 6 студня якраз. То есть яго нараджэнне было, на гэты дзень прыпадала. Там такі вельмі цікавы дыптых. Ён это вельмі прыгожая рэч. То ангельцамі, прынамсі, уважаецца за з лепшых твораў. Ну, в ангельшчыне это ясна, што это лепшы твор 14 стагоддзя, это 10, прыкладна 1395, 90 некі, зараз дакладна не памятаю. І там вось гэтая палова Багародзіца, вакол анёлаў, многа анёлаў. Вот так вот, гэты бок падае Ісуса, і дзіцёнак Ісуса так вот ручкі цягне ў гэты бок. Адпаведна, з гэтага боку стаяць 3 каралі, адзін з якіх кленчыць, і той, хто кленчыць, это сам Рычард II, то есть ён сам адзін з гэтых каралёў. І побач з гэтымі 3 каралямі, а тыя 2 каралі таксама ягоныя продкі, побач з імі стаіць Ян Хрысціцель. Значит, вот Ян Хрысціцель, які 6-го хрысціць Ісуса, і вот у гэта ж 6-го і адбываецца пакланенне нованароджанаму Ісусу, і Багародзіца нейкім чынам іх ушаноўвае. Гэта гісторыя паходзіць з Евангелия ад Мацвея, карані мае. Это толькі одно Евангелие пра гэта расказвае. Гісторыя такая. З'явіліся з усходу, і в грецкім тэксце з'явіліся вот такія персонажы. Магої. Магі. Зарастрійські магі. З'явіліся з усходу магі. Яны прыходзяць да караля Ірада і заяўляюць, яны прыйшлі з усходу, то есть экте Анатоле, Анатола гэта усход, гавораць вельмі цікавую рэч. Ну, пытаюцца, дзе нарадзіўся, маўляў, кароль юдэяў, бо мы бачылі ягоную зорку на усходзе. І прыйшлі, каб пакланіцца яму. Ну, і Ірад усхваляваўся, весь Іерусалім разам з ім усхваляваўся. Ірад ім сказаў, каб вы мне ж абавязкова скажыце, калі вы яго знойдзеце, каб я таксама яму пакланіўся. І от яны прыйшлі. Яны прыйшлі, яны знайшлі дзеву з немаўлём і пакланіліся яму, і раскрылі і падалі свае дары. Якія дары? Золата. Это третье. Золото, ладан і смірна, ну цімірна, так? А тады у сне, атрымаўшы наказ не вяртацца да Ірада, вярнуліся ў сваю зямлю іншай дарогай. Ну, пасля чаго мы у тым самым Евангелии ад Мацвея ведаем, як Ірад усхваляваўся і загадаў пайсці ў Бэтлеем, а он спытаўся у сваіх мудрацоў, дзе мелася нарадзіцца памазаннаму. Яму было сказано, што ў Бэтлееме юдэйскім ён адправіў Бэтлеем, значит, пазабіваць усіх дзетак да 2 гадоў. Ну і там уже іншыя гісторыі пачынаюцца. Але па часе нам гэта важна, што гэта адбываецца, это не імгненна пасля нараджэння. То есть паводле часу, якім это вылечылася, это значит, дзіцёнак уже быў падросшы. Вось. І яны просто магоі. І все, што мы ведаем з тэксту Евангелия Мацвея. Магі. Яны ніякія не каралі. І іх ніяк не 3. Іх просто множны лік. Вот так фармуюцца коды, бачыце? Мы гэта вельмі добра бачым. То есть з'яўляюцца магі. Хто такія магі? То есть гэта грецкае слово персідскага паходжання, іранскага паходжання, якое
Ну, найперш, яно, конечно, азначае гэтую святарную касту у зороастрызме у Персіі в Іране. Але яно як бы там даследаванні вядуць яшчэ туды глыбей за зороастрызм. І яны гавораць пра тое, што гэта яшчэ была традыцыя гэтых магаў да Зороастра. Яны навярнуліся, там цэлая гісторыя ёсць, як яны навярнуліся Зороастрам. І ёсць вельмі цікавы апокрыф, досыць ранні, в раёне канца 5-го, пачатку 6-го стагоддзя, які расказвае пра тое, што яны менавіта яны все персы. Магі, это яны тыя, хто яны святары, яны даследавалі зоркі, яны, значыць, вельмі глыбока займаліся усімі тымі нябёснымі сферамі, што злучвае іх адразу з Бабілонам, тому што это тое, што рабіў Бабілон і необабілонская халдэйская імперыя. І потым у Бібліі мы маем тэрмін халдэі, які азначае проста необабілонцы, але мае заўсёды значэнне чараўніка, мага, варажбіта і штосьці на гэтую тэму. Тое самае адбылося з нашымі магамі. Таму што потым тэрмін магіі пачало распаўсюджвацца на ўсіх чараўнікоў, там ведзьмакоў і слова магія, адпаведна, вы ведаеце, якое акурат мы яго сёння некалькі разоў ужывалі, яно ніяк не звязана з іранскай і зороастрыйскай традыцыяй святарнай, так? Іншае зусім слова. І ёсць гэтая легенда, паводле якой, значит, сам Зороастр зрабіў прадказанне пра нараджэнне збаўцы, пра нараджэнне, якое асацыюецца з Ісусам. І яны пайшлі паводле гэтага, адпаведна, пабачылі гэтую зорку, прычым гэта хутчэй за ўсё зорка Сірыус, это зорка, сабачая зорка, так? Зорка, якая ёсць крыніцаю мудрасці. І яны пайшлі, адправіліся туды. Яны, значыць, прыйшлі да Багародзіцы, прынеслі свае дары, і яна дала ім пялюшку. Што ёй больш нічога не было. Значыць, у ёй быў маленькі дзіцёнак, яна ім дала пялюшку. Яны взяли тую пялюшку, добра, і пайшлі назад. І па дарозе назад яны распалілі вагонь дзеля пакланення стыхіям, таму што зороастрыйцы пакланяюцца стыхіям, асабліва вадзе і вагню. Іх называлі агнепаклоннікамі там на іншым свеце, таму што яны заўсёды абавязкова ў цэнтрах пакланення быў агонь. І яны гэтую пялюшку кінулі ў вагонь, як бы аддалі яе стыхіі. І яна не згарэла. Ну, яны, значыць, уже калі вярнуліся цалкам да сябе, то яны уже разумелі, што гэта абсалютна некая такая каштоўная рэч, і некую сваю скарбніцу яе паклалі. І гэта таксама раскручвала там цэлую лінію еўрапейскіх легенд пра дары, якія з аднаго боку прынеслі яны, а з другого боку яны іх атрымалі. То есть чаму іх сталася 3? Хутчэй за ўсё іх сталася 3, таму што дароў было 3. Это вельмі проста рабіць, калі яны прынеслі золата, ладан і смірну, значыць, адзін то, другі то, трэці то. Хаця іх магло быць, між іншым, у розных традыцыях па-рознаму. Там была сірыйская старажытная традыцыя, якая казала, што іх было 12. 4 по 3. Але іх можа быць, іх магло быць проста вельмі многа там. Бачыце, такая цэлая пілігрымка. Цікавы момант, на які звярнула вашу увагу на пачатку, тое, што яны ідуць за зоркаю на ўсход, таму што зорку яны ўбачылі на ўсходзе, а самі прыходзяць з усходу. То есть яны ідуць як бы з усходу на ўсход. Не, дзеля таго, калі вы ідзеце на ўсход, вы канкрэтна ідзеце на ўсход. Пры гэтым яны самі з усходу. Ну, конечно, таксама дало пачатак шматлікім эзотэрычным традыцыям, якія казалі пра ўнутранае падарожжа. То, што гэта не падарожжа геаграфічнае, а гэта падарожжа з таго пункту, якім ты ёсць, потому што ты застаешся ў тым самым пункце, это тая самая метаноя, пра якую гаворыць Ісус у Евангеліі Марка. То есть гэта адбываецца это некі шлях да боства, якое ты знаходзіш, якому прыносіш дары. Значыць, гэта чаму іх сталася 3. Чаму золата, ладан і смірна, таксама інтэрпрэтацыяў было некалькі. Она
самае папулярнае, самае вядомае, што значыць золата гэта як Ісусу як каралю сусвету, ладан як першы святару сусвету і смірна як таму, хто будзе пахаваны. Тому што мірра ужывалася там, як мінімум до 15 стагоддзя, ужывалася ва ўсіх пахавальных абрадах еўрапейскіх. Ну, з гэтай, конечно, прычыны. Ось, Арыген у 3 стагоддзі па-іншаму крыху гэта інтэрпрэтаваў. Ён казаў, што ладан гэта Богу, а мірра гэта чалавеку. То есть вот гэтая, як вот эта дыхатамія Бога-чалавека, якая спалучаецца, дзве неспалучальныя рэчы спалучаюцца в Ісусе, вот якраз яны гэтымі дарамі пазначаныя. А золата это зноў як уладару. То есть уладар усяго, які ёсць Богам, бо яму ладан, і ён ёсць чалавекам, таму што яму мір. Вот, ну і могуць быць іншыя інтэрпрэтацыі, але больш-менш зразумела, так? Якби сама галоўная ідэя все равно зразумела. І далей яны пачалі абрастаць легендамі, там зноў з'яўляліся нейкія тэксты, у якіх яны ўжо набылі свае імёны. І там, калі Каспар быў персам, быў некім персідскім мудрацом, Балтазар быў бабілонскім мудрацом, а Мельхіор кімсьці таксама быў. А потым яны ўжо робяцца рознымі ўсходнімі нацыямі, значыць, зноў застаецца персам, застаецца Каспар, які скажоныя з Гаспара. І гэта ёсць таксама яшчэ асобны тэкст, апакрыфічны тэкст дзеі Тамаша, у якіх Тамаш прыходзіць прыходзіць да Гаспара ў Індыю, які ёсць індыйскі кароль, і навяртае яго ў хрысціянства. То есть Гаспар робіцца індусам, Мельхіор робіцца арабам, то есть он з Арабіі, і Балтазар таксама там з Персіі. Потым уже і афрыканец да іх далучаецца. І зноў-такі імёны розныя в розных традыцыях, это не у нас замацаваліся вот такім чынам, Каспар, Балтазар і Мельхіор. Але чаму яны сталіся каралямі? Чаму магі сталіся каралямі? Гэта абапіраецца на некалькі псальмаў, ідзе тэкст такі, што ўсе каралі паклоняцца табе. І вот яны пакланяюцца. Значыць, вот гэты момант ініцыяцыі, пра які мы казалі раней, гэта момант, у які вот у гэтым моменце самі магі прымаюць ініцыяцыю, знайшоўшы мэту свайго падарожжа, і Ісус таксама атрымлівае ініцыяцыю ад іх на тое, каб быць Богам, чалавекам і каралём. То есть зноў вот гэтая падвойная ініцыяцыя. Вот, і прычым, што вядзе іх вот гэтая самая зорка, якая з усходу на ўсход вельмі цікава падарожнічае. Ну і далей гэта легенда робіцца папулярнай у Европе. Па сутнасці гэта адбываецца вот, як бы, у той самы момант 6 студня, але тады у традыцыях акцэнты мяняюцца. І заходняя традыцыя всю гэту традыцыю ініцыяцыі фокусуе на трох каралёў. І прычым не проста фокусуе на з легендарных каралёў, яны ператвараюцца абсалютна рэальных персанажаў са сваімі імёнамі, са сваімі біяграфіямі, і больш за тое, іхныя целы, все тры, акуратненько знаходзяцца в адной залатой магільні, якая стаіць у Кёльнскім доме. Дом это славуты, это Кёльнскі сабор, так? І яна там спакойна стаіць. І стаіць там ад вельмі ранняга ад самага пачатку, па сутнасці, пабудовы Кёльнскага дому, які самы вялікі даўгабуд у нашай гісторыі, які там стагоддзямі, па тым самым праекце будаваўся, толькі ў 19 стагоддзі ўжо прусакамі быў дабудаваны. І там знаходзіцца, там просто, вось, калі ласка, 3 каралі. Ну так, там напісана все сумленна, што гэта 3 каралі. І такім чынам, ад ранняга сярэдняга сярэднявечча у Кёльні адбываюцца велізарныя паломніцтвы ў гэты дзень, велізарныя святы, то есть усяго свету. Кёльн быў пасля Ерусаліму і Рыму быў 3-м месцам па значнасці еўрапейскіх паломніцтваў, таму што ў ім это 3 каралі. Там шмат чаго яшчэ іншага цікавага, але нас цікаве толькі гэта. То есть я заканчиваю уже. Добра, што мне надо, я ўжо ведаю, што пора. Вось, і такім чынам мы маем, вот паглядзіце, што адбываецца, так? І мы маем з усёй гэтай вялікай гісторыі Бога-чалавечай ініцыяцыі,
Мы маем вот пакланенне парэшткам Кёльня, калі ласка, вот реальный город, реальная царква, якую вы можете прыйсці, і уже што вы там, як вы ініцыюецеся, я уже не ведаю, што адбываецца, але так ці інакш, гэта гісторыя, як мы бачым па ўсёй гэтай гісторыі, на весь час у кожнай канкрэтнай традыцыі яна бярэ некую частку. Яна змяншаецца. І яна ператвараецца вот альбо ў пакланенне, альбо мы, бачыце, мы пішам на дзвярах КБМ, значит, уже з чым мы пішам, каб яны вот нас нейкім чынам абаранілі, так? То есть мы не трансфармуем прастору, так? Альбо мы скочым у палонку, каб, значит, таксама там сваё цело палепшыць, альбо мы ідзем пакланяцца 3 каралям у Кёльн, так? Там, дзе яны знаходзяцца. Вось, і такім чынам традыцыя мяняецца. Але за гэтай традыцыяй застаецца вот гэтая все роўна, вот, куды бы мы не круцілі, все роўна там застаецца вот гэтая абсалютна грандыёзная, абсалютна такая вось велізарная грамадная традыцыя ініцыяцыі, якая пачынае новы час, новы свет, новага чалавека. Ну вот. Што вы хацелі? Сочельник і куцця. Чым розніца і падабенства? Зараз назіраецца спрэчка, ці можна, напрыклад, называць беларускую куццю сачельнікам у перакладах? Это зусім розныя словы. Сачельнік гэта перыяд. Сачельнік гэта адпаведнік адвенту. Это пярэдадзень, это чаканне. Это чаканне чагосьці. Гэта вот это момант завісання перад чымсьці вялікім. А куцця – гэта змест свята, гэта страва. Куцця – гэта найперш салярная страва. І так, чаму мы кажам тры куцці, то па сутнасці тры рытуалы на гэтай гадавой урадлівасці. Таму можам казаць пра скоску. Сочельнік і куцця, то есть некалькі адбываецца рытуалаў, бачыце, некалькі розных падзей. В расійскай традыцыі цяпер таксама пішуць, што самае галоўнае, што адбываецца в сачельнік, это спажываюць куццю. То есть куццю спажываюць сачельнік. Просто у нас тэрмін сачельніка у нас не прыжыты. Мы его просто не ўжываем. І просто все гэта называецца адным словом куцця. Куцця гэта і само свята, і куцця гэта страва. Але свята называецца па страве, а не страва па свяце. Куцця гэта такім чынам. Чому тут часто заўсёды мяжа паміж мірамі, гэта рэчка, рака? Просто таму, што гэта натуральная мяжа, якая... Па-першае, гэта натуральная мяжа, а па-другое, вы не выйдзеце з ракі такім, якім вайшлі ў яе. Адэтуль паходзіць это выказванне, што нельга ў адну і ту ж раку вайсці двойчы? Геракліт не гэта меў на ўвазе, але, конечно, ён жа в тую самую раку не водзіш. Ён меў на ўвазе, што рака пастаянна мяняецца, што ўсё цячэ і ўсё змяняецца. І час, і вада. Это все змяняецца. Але ў тую самую раку вы тым самым не пяройдзеце, якім вы ў яе ўвайшлі, вы як мінімум намокнеце. Хаця можна перайсці па мосце, конечно. У цяперашнім часе все можна. Можна бачыць і самую ініцыяцыю рабіць, ага. И с вашей точки зрения, в христианстве именно инициация года Христа, это мы можем назвать теоантропизмом или все-таки антропотеизмом? Нет. Это и не то, и не то. Я бы не казала, что это что-нибудь, что это не есть змяшэнне. Гэта хутчэй, бачыце, гэта хутчэй сапраўды гэта ініцыяцыя боства у людскасці ў боскасць. Это не теоантропізм, не антропатэізм, это зусім іншае. Все? Ярдан. Скажите, а вода вот будет без магічнай силы ці толькі асвечаная царкоўная, ці ўся водопроводная, у озерах, реках, снег, и так. Небо. Эффект лёд 9, он спрацуе зараз? И так. Я же вам гэта сказала, что в принципе вся вода робится Ярданом.
Вся вода. Вся. То есть з любого крану у любой, пробачце, прыбіральні. Але калі вы хочаце, каб гэта была вода ініцыяцыі, то гэта вода асвячаная. То есть як бы яно зноў такі там будуць рознае атрымаецца, так? Еще вопрос. Ага. Я просто как-то в один день все собралось. То есть Христос крестился, ему лет 20 уже было, да, по-моему? То есть он был взрослый. Каля 30 Лука піша. Но он же еще был в учениках Иоанна Крестителя. Там, Ён у вучнях не 33 быў. года. Не был? Нет, в вучнях ён не быў. Ён з'яўляецца з ніадкуль. Ну, А як гэта збіраецца в вадзе? Я ж вам патлумачыла, то есть чаму это это в один случилось, день. опять-таки, в 20 Коли- числах декабря, через 30 лет? Или это Так, калі вы хочаце... на день рождения пошел покреститься? Так, калі вы хочаце гэта храналагічна раскласці на евангельскія гісторыі, это одна рэч. Калі вы хочаце раскласці вот на гэтую на сакрамент ініцыяцыі, это будзе іншая рэч. Храналагічна так, нараджэнне і хрост не звязаныя паміж сабою рэчы. Ён нарадзіўся, і вот як Лука піша, гадоў 30, каля 30 гадоў. Так? Ён прыходзіць да Яна хрысціцца, і Ян яго распазнае і спрабуе яго спыніць. Просто есть же история, что когда Креститель был в тюрьме, он писал Христу, что ты или тот Мессия, соответственно, как бы есть версия, что он не мог его распознать при крещении, потому что потом он Это уже забывал. не евангельская гісторыя. У Лукі наогул вельмі цікава. У Лукі вельмі вялікая гісторыя пра самога Яна. І гаворыць пра тое, што як ён раздражняў Ірада і што той яго увязніў. А потым два вершыкі, каротенька, што вот прыйшоў Ісус, ахрысціўся, і неба адчынілася, і ён пачуў голас, вот так, вот вельмі хуценька. Неяк вот этой такой великой этой, якраз у Лукі няма якраз этой спрэчкі паміж А Яном еще і такой Ісусом. вопрос, может, не совсем относящийся. У Иоанна Крестителя были свои последователи, то есть это не были в чистом виде христиане, как мы имеем в виду последователи Христа. Они потом существовали вместе как-то? Или они все стали христианами? Былі. Ёсць сведчанні пра тое, што гэтая секта вучняў Яна Хрысціцеля была. То есть они Христа не приняли как Нет. Бога? Нет, яны яго... От там же ж зноў-такі у Лукі, там же ж гісторыя пра тое, што на другі дзень адразу там пайшлі за ім. І ў Яна ёсць, і вучні, некаторыя вучні Яна пайшлі за Ісусам. А некаторыя не пайшлі. То есть там яны засталіся такімі, якія яны былі. Но в теории, если бы Иоанн Креститель признал его Мессией, соответственно, все бы пошли. То есть кто-то сказал, что наш учитель признал его, а мы его не признаем. Нет, Почему мы не знаем? Нет, она просто гэтая гісторыя не расказваецца. І просто там нема. То есть, і там яна сапраўды дадумываецца уже по-рознаму в розных В традыцыях. смысле, что в начале, допустим, Первоапостольской церкви существовало еще течение, которое восходило к Иоанну Крестителю, и которое было независимое. Так? Было невялікая, была некая такая секта была. И они макали друг друга в воду постоянно. Не ведаем. Мы не ведаем, куды яны адзін аднаго макалі, ці макалі наогул. Сябры, можна яшчэ в кулуарах задаць пытанне, можна публічна. То есть вот вы выбираете тыя пытанні, якія вам хочацца задаць для всіх. Так. У вас Питання задати на возникнення, откуда взялася эта крейда над дзвярами? Чому крейда? Тому що крейди зручнее писать. А чим ви будете писать? На дзвярах, тому що це знов межа. Это знов межа, это уваход у новый свет. Это ваш свет. А галоўна, дверь, это проход. Это проход, то есть дверь это абсолютно логично. Ага, Оксана, я попушу. А, добра. Ну тады што? Пытанне вычарпанае, тады все, дзякую усім. Вось, і тады шчаслівага завяршэння аднаго цыклу і пачатку другога.